Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы. Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы «Хто мой бліжні?». Ісус вылучаўся сярод людзей не толькі сваім жыццём, але і словамі. Яго вучэнне выходзіла за рамкі светскага і рэлігійнага светапогляду тагачаснага грамадства. Наш Господ шукаў і бачыў лепшае ў людзях. Мытараў пагарджалі, а ён не толькі праводзіў час з імі, але і ставіў іх у прыклад. Малітва мытара ў храме ў вачах Бога была больш карыснай, чым малітва фарысея. Начальнік мытараў Закхей, дзякуючы сустрэчы з Хрыстом, змяніў жыццё і са злодзея ператварыўся ў добразычліўца. Сярод былых мытараў апынуўся і аўтар дабравесця Мацвей Левій. Юдэі ўспрымалі рымлянаў як захопнікаў. Господ салдата-язычніка ставіць у прыклад габрэям-манатэістам. Такую веру, як у гэтага чалавека, Ісус не бачыў нават у Ізраілі. Паміж юдэямі і самаранамі была напруга. Юдэйскія вернікі абыходзілі бокам селішча самаранаў, а з імі не жадалі мець нічога агульнага. Гісторыя мінулага накладала адбітак на сучаснае. Для Ісуса Хрыста адзін самаранін апынуўся годнай ілюстрацыяй не толькі для сучаснікаў, але і для нас. Давайце прачытаем гэту цікавую, на наш погляд, гісторыю. Яе запісаў евангеліст Лука, 10 раздзел з 25 па 37 вершы. І вось адзін законнік устаў і, спакушаючы яго, сказаў: «Настаўнік, што мне рабіць, каб успадкаваць жыццё вечнае?» А ён сказаў яму: «У законе што напісана? Як чытаеш?» Той сказаў у адказ: «Палюбі Господа Бога твайго усім сэрцам тваім, і ўсёю душою тваёю, і ўсёю моцай тваёй, і ўсім разуменнем тваім, і блізкага твайго, як самога сябе». Ісус сказаў яму: «Слушна ты адказваў, так рабі, і будзеш жыць». Але той, хочучы апраўдацца, сказаў Ісусу: «А хто мой блізкі?» На гэта сказаў Ісус: «Нейкі чалавек ішоў з Іерусаліма ў Ерыхон і нарваўся на разбоўнікаў, якія знялі з яго вопратку, паранілі яго і пайшлі, пакінуўшы яго ледзь жывога. З нагоды нейкі святар ішоў тою дарогаю і, убачыўшы яго, прайшоў міма. Гэта сама і Лявіт, быўшы на тым месцы, падышоў, паглядзеў і прайшоў міма. А нейкі самаранін, праязджаючы, знайшоў яго і, убачыўшы яго, пашкадаваў. І, падышоўшы, перавязаў яму раны, паліваючы алеем і віном, і, пасадзіўшы яго на свайго асла, прывёз яго ў гасцініцу і паклапаціўся пра яго. А на другі дзень, ад'язджаючы, дастаў 2 дынары, даў гаспадару гасцініцы і сказаў яму: «Паклапаціся пра яго, і калі патраціш больш, я, калі вярнуся, аддам табе». Хто з гэтых 3, думаеш ты, быў блізкі таму, што нарваўся на разбойнікаў? Ён сказаў: «Той, які зрабіў яму міласць». Тады Ісус сказаў яму: «Ідзі, і ты рабі гэтаксама». Давайце паспрабуем у гэтай гісторыі знайсці каштоўнае зерня. Яна пачынаецца з самых галоўных запаведзяў, якія Бог вызначыў выконваць чалавеку, а менавіта: «Любі Бога і любі людзей». Гэта добра ведаў законнік. Ісус нават пахваліў яго. Ён даў сапраўды дакладны адказ на пытанне, што рабіць, каб успадкаваць жыццё вечнае. Аднак мы людзі, і нас заўсёды цікавіць пытанне, як на справе любіць Бога і любіць людзей. Нашы адносіны да Бога залежаць ад нашых адносінаў да людзей. Вертыкаль правяраецца гарызанталлю. Размаўляць людзі могуць,
паказаць на справе людскасць не ўсе жадаюць і здольныя. Дык вось, героем гісторыі з пытаннем «як» апынуўся самаранін. Думаю, што гэта выклікала буру эмоцыяў у слухачоў, але Ісус не глядзеў на твары і не дагаджаў людзям. Вернемся да сутнасці. Няшчасны трапіў у рукі разбойнікаў. З яго знялі вопратку, паранілі і пакінулі ледзьве жывым. Такія акалічнасці выклікаюць дыскусіі. Дзе ж быў Бог? Куды ён глядзеў? Вы, напэўна, чулі падобныя словы. Ён не павінен быў дапусціць пакутаў чалавека. Але Ісус распавядае пра іншую рэальнасць. Ён не дапусціў смерці чалавека. Ён не дапусціў абыякавасці ўсіх людзей. Господ дзейнічае праз людзей. Мы іх не выбіраем. Да таго ж, праходжыя зусім невыпадкова апынуліся на жыццёвай дарозе няшчаснага. Яны сапраўднае адлюстраванне рэлігійнай і жыццёвай рэальнасці. Жадаю спытаць, хто для няшчаснага быў праўдзівым пасланцам з нябёсаў? Я б хацеў сказаць святар, які з'яўляўся голасам Божым. Ну, калі не ён, дык Лявіт, служыцель у храме, рукі Господа. Зноў не той. Анёлам апынуўся самаранін, той, з кім юдэі не жадалі мець ніякіх адносінаў. Вось якая іронія. Першае. Выпадковасцяў не бывае. Мы з вамі прымаем рашэнне, як ставіцца да жыццёвых акалічнасцяў. Служэнне іншым заўсёды выйсце з зоны камфорту. Святар прайшоў міма, Лявіт падышоў, паглядзеў і прайшоў. Самаранін, праязджаючы, знайшоў чалавека і, убачыўшы яго, пашкадаваў. Удзел самараніна ў жыцці чалавека, які нарваўся на разбойнікаў. Перавязаў раны, наклаў лекі. У тым выпадку гэта былі алей і віно. Падаў свайго асла. Паклапаціўся, да свайго ад'езду прыглядаў за няшчасным у гасцініцы. Праплаціў далейшае лячэнне, 2 дні, 2 дынара і абяцаў гаспадару гасцініцы пакрыць астатняе, калі спатрэбіцца. Другое, мы з вамі частка дрэннай ці добрай статыстыкі. Толькі 1 з 3 прыняў удзел у жыцці чалавека. Калі мовай матэматыкі казаць, гэта 33%. А што наконт астатніх? 66. Сёння не хапае добра. Сёння не хапае бескарыслівага добра. Сёння не хапае ахвярнага хрысціянскага добра. Трэцяе. Быць блізкім значыць быць карысным. Прыгадваю словы апостала Павла. Ён прамовіў іх кіраўнікам цэркваў з Эфеса. Ён жадаў, каб яго прыклад падхапілі яны. Ва ўсім паказаў я вам, што працуючы трэба падтрымліваць слабых і памятаць словы Господа Ісуса, бо ён сам сказаў: больш добрашчасна даваць, чым браць. Ці не да гэтага заклікае нас Ісус Христос? Хто з гэтых 3, думаеш ты, быў блізкі таму, што нарваўся на разбойнікаў? Ён сказаў: той, які зрабіў яму міласць. Тады Ісус сказаў яму: ідзі і ты рабі гэтаксама. Ці не такія думкі і такія ўчынкі ад Бога? Усякае данне добрае і усякі дар дасканалы зыходзіць з гары, ад Айца святла, у якога няма перамены, ані ценю пераменнасці, пісаў Якаў. Я лічу, што нам сёння варта сур'ёзна задумацца над практычным жыццём у навакольным свеце. Не шукаць бліжняга, а стаць бліжнім. Сёння пытанні да кожнага закранаюць як нечаканую, так і запланаваную дапамогу. Хто вакол мяне? Якія ў гэтага чалавека патрэбы? Як я магу дапамагчы? Магчыма, ваша дапамога апынецца адказам на малітвы чалавека, выкліча падзяку Господу ці прынясе святло ў яго цёмнае жыццё. Безвозвратно дни вчерашние,
ночи мы вступаем в новый день с тобой, пока не прекратились дни погожие. Спешите, ведь откладывать нельзя. Спешите сделать что-нибудь хорошее во имя Господа мои, друзья. Спешите ободрить душу уставшего, для счастья ближней жертвуйте собой, и пламенные искры сердца вашего зажгут в груди большой любви огонь. Пока не прекратились дни погожие, спешите, ведь откладывать нельзя. Спешите сделать что-нибудь хорошее во имя Господа мои, друзья. Быть может, тяжкой ношей обессиленный ваш друг одолевает жизнь тьму. Вы сделайте, что можете посильное, чтоб стало легче хоть чуть-чуть ему. Пока не прекратились дни погожие, спешите, ведь откладывать нельзя. Спешите сделать что-нибудь хорошее во имя Господа мои, друзья. Сердечно ли участие бескорыстное, полно душевной нежной теплоты, и ваша доброта, и ваша искренность помогут ближним счастье обрести. Пока не прекратились дни погожие, спешите, ведь откладывать нельзя. Спешите сделать что-нибудь хорошее во имя Господа мои, друзья. Спешите сделать что-нибудь хорошее во имя Господа мои, друзья. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сяргей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог.